Вітаю всіх на каналі Свобода Преміум. Я називаюся Ян Максимюк, а на сувязі з нами Андрей Хаданович. Привітання, Андрей. Привітанне, Яня. Добрый день. Нагодай для нашай сённяшняй размовы з паэтам, выкладчыкам, літаратуразнаўцам, бардам, выкладчыкам, etc. стаў выхад ягонай кнігі вершаў у польскім перакладзе. Ну, але пакуль пра кнігу давайце удакладнім, так сказаць, геаграфічныя координаты аўтара. Калі мы говорили з вами для каналу Свобода Преміум апошні раз, то вы былі ў заснежаным закутку Польшчы, недзе блізка мяжы з Літвою. А дзе вы цяпер, Андрей? Цяпер у цэнтры Варшавы, недалёка ад палаца Сташыцы і помніка Каперніка, як стыпендыат месячнай стыпендыі Старамесскага цэнтру культуры. Это быў конкурс, я туды падаў свой праект, перакладчыцкі праект. Але разам з тым гэта праект падтрымкі, нашай краіны, увогуле, скажем, усходніх суседзяў. Ён зроблены для беларусаў, украінцаў і расійцаў. Сёлетні год, юбілейны год, неўзабаве Цыпрыяну Норведу 200 гадоў, і мы з калегамі рыхтуем новае беларускае яго выданне, то я мушу тут напружана папрацаваць над новымі норведаўскімі перакладамі па-беларуску. Ага, значыць, той праект, які вы падавалі, гэта быў звязаны з перакладамі Каміля Цыпрыяна Норведа. Так. Але гэта добра, якое, скажыце, яшчэ цяпер у Варшаве надвор'е? Да нядаўняга часу было горача, але учора разверзліся хлябі небесныя, была зліва. Засталося цёпла, толькі вільготна. Так, ваша цяперашняя паэтычная кніга па-польску называецца «Забавы фантомовы». Патлумачым крыху загаловак. Давайте. Я думаю, что без польскіх калегаў і не разбярэшся ва ўсіх нюансах. Беларускі арыгінал, гэта па старым вершы, вельмі любым мне вершы, называется «Фантомныя радасці». Ёсць вядомае азначэнне «фантомныя болі», калі пэўнай часткі цела, напрыклад, бракуе, але яна баліць, ці свярбіць, ці чэшацца. Чысцей у пераносным сэнсе мы такое ўжываем. Я падумаў ад супраціўнага парадаксальна напісаць верш. Я яго, можа быць, і прачытаю, тлумачачы зараз, альбо калі скажаце, можам крышачку пазней. І ён некалькі разоў перакладаўся на польскую мову Лешкам Энгелькінгам, Богданам Задурам. Перакладчык гэтай кнігі, шаноўны Адам Паморскі, сказаў, так па-польску так у множным ліку не гавораць, радасць хутчэй адзіночнага ліку, і прапанаваў сінонім забавы фантамовай. Я цудоўна разумею, што гэта не зусім адно і тое ж, штосьці польская назва набывае, а штосьці страчвае. Так што, але на шчасце мы маем дзве версіі разам, і хто захоча пагрузіцца, атрымае аб'ёмнае разуменне аднаго і другога. Пра гэтую кніжку яшчэ пагаворым, але вы сказалі, мы маем две версіі разам, то бок гэта кніжка двухмоўная, так? Гэта кніжка двухмоўная, так, білінгвальная. Злева 70 беларускіх тэкстаў, справа пераклады Адама Паморскага. Увогуле кніжка такая, яе можна назваць выбраным і дэбютам адначасова, бо збольшага гэта, найлепшыя, як мне падаюцца, вершы з 7 папярэдніх кніг, але яна сур'ёзна дапоўненая найнавейшымі тэкстамі, якія пісаліся пачынаючы з лета
2020 года, якія актыўна пісаліся на пачатку 21-го, якраз у заваленай снегам мілашаўскай Краснагрудзе, калі мне вельмі балела не толькі тое, што адбываецца у Беларусі, але і тое, што я не там, я апынуўся крышачку на адлегласці, да? Таму мне сніліся сны часам кашмарныя, я ўвесь час думаў, як сямейнікі, як сябры, як калегі. Па маіх калегаў якраз выдаўцоў, кніжных распаўсюднікаў гэтыя дні студзеньскія пачалі прыходзіць. Таму вось гэтая найнавейшая частка кніжкі, яна можа быць больш сур'ёзная па інтанацыях, чым папярэднія вершы. Папярэднія яны такі звыклы знаёмы чытачам Хаданович з замашкамі на розныя шматпавярхоўныя гульні, на іронію, на сутыкненне несутыкальнага, на нейкія постмадэрнісцкія, можа быць, інтанацыі. Апошні Хаданович, ён максімальна, наколькі я магу, в прынцыпе, наколькі ўдалося, сур'ёзны. Калі, скажем, размясціць у сацыяльнай сетцы верш, не абавязкова я, гэта можа зрабіць хтосьці з маіх калегаў. Наста Кудасава, Марыя Мартысевіч, шмат хто іншы, але часам верш, які падтрымлівае калегаў, да, чытачоў, можа быць такім родам тэрапіі, можа быць адзінай добрай навіной сярод жмені кепскіх. Таму з іншым ступенем адказнасці падыходзіш да таго, што пішацца. Ну і таму яны ў мяне, можа быць, выходзяць такія больш простыя па форме, больш мінімалістычныя, празрыстыя. Гэта баладная нейкая сюжэтная форма. Ты топчешь снег на холодным, заваленым сумётамі памежжы, і гэта вот як сляды нейкія, якія ты протуптваеш, так і паэтычная форма, да? Доўгі слупок празрыстай, простай балады. Такія формы выходзілі. Слухайте, дык можа давайте пачнем з гэтага верша. Як я зразумеў, ён ужо цяпер існуе у 3 варыянтах польскага перакладу, правда? «Фантомныя радасці». Прачыталі? Давайте я, может быть, прочитаю по контрасте «Фантомныя радасці» як прыклад звычайнага, звыклага Хадановича, які ёсць у гэтай кнізе, і што-небудзь з найнавейшых тэкстаў, каб чытачы адчулі нейкі дыапазон, да? Абодва полюсы з гэтай кнігі. Больше фантомные. Я пераключыўся ў файл, я цябе не бачу, але веру, што мяне па-ранейшаму бачна. Фантомныя радасці. Улетку асцярожна абыходзіць месца, на якім паслізнуўся і падвярнуў нагу ў лютым. Баяцца сустрэчы з родным дзядзькам, зубным доктарам, хоць ён даўно ўжо на пенсіі. Шкадаваць, што бібліятэка пераехала і больш не насупраць твайго факультэту. Хоць твой факультэт сам пераехал і даўно ўжо ў будынку партыйнай школы. Ніколі не спяваць улюбёныя песні з кінафільму, пасля якога ты атрымаў па пысе ў ваенным гарадку ў мікрараёне Уручча. Згадваць код перад тэлефонным нумарам, каб пазваніць у кватэру, дзе яна даўно не жыве, а каторы ўжо год жыве разам з табою. Фантомныя радасці. Настае момант, калі ад іх уже не ўцячэш. Калі ты спазняешся на электрычку, якую сёння адмянілі, і ты гэта ведаеш, але ўсё адно спяшаешся, рызыкуючы паслізнуцца і падвярнуць нагу. Калі ты загаворваеш зубы бібліятэкарцы, што кажа, быццам ты 5 год не вяртаеш кніжку, якую ты ніколі не браў, і паказвае запоўнены тваёй рукой фармуляр. Калі, едучы на метро, у бок мікрараёна Уручча, ты спрабуеш прабіць на кампостары для ільготных талонаў пластыкавы жэтон і разумееш, што незваротна вырас. Калі ты хаваешся у старой будцы тэлефона аўтамата і звоніш адтуль па мабільніку. Звоніш ёй па ейным мабільніку. І другі тэкст. Ведаеш, пакуль чытаў першы, зразумеў, што яны не такія і палярныя. Прайшлі гады, змяніўся настрой, але штосьці найважнейшае, мабыць,
мабыць, засталося у гэтых тэкстах. Я зараз яго адчыняю. Одну секундочку. Текст называется «Ночная песня вандроўніка». Назва пазычаная у вялікага Гёте. Ёсць у яго некалькі начных песень вандроўніка. Текст пісаўся у Краснагрудзе. І вот як я казаў, з думкамі пра Беларусь, якая па іншы бок мяжы. Выйду з гасцей, а поўначы ў двор. Цёмна. Толькі ўгары хтосьці ўключыў ліхтарыкі зор. Быццам пяюць муры. Дятел збег у Літву, як шпег. Сочыць сава, як віш. Добрыя ночы, леташні снег. Дзякуй, што так рыпіш. Тут халадэча з вады чужой снежны пляце венок. І замярзае па-над мяжой тэлефонны званок. Тут удыхаеш горкі дымок з думкай, а як твае? Там, дзе людзей забірае цмок і не ўсіх аддае. Там на губах застывае крык з мацернай лічбай пі. Так што давай, шукай сакавік, рыпайся, снегам рыпі за паваротку і проста ісці праз пагорак і стаў, праз надзею, што ўсё ў жыцці будзе, як ты загадаў. Проста крочыць да сонца, каб святаў сакавіка з песнямі котак і танцамі жаб дачакала дачка. Травеньскі дзьмухаўцова пад спусціцца на зямлю. Ну а пакуль ні кроку назад. Рыпаюся, рыплю. Як я разумею, усе гэта як бы такая аўтарская кніжка пераклада. Усе гэтыя пераклады зрабіў Адам Паморскі, ці ёсць там нейкія іншыя пераклады? Так, гэта пераклады Адама Паморскага. Увогуле, 2 дзесяцігоддзі маёй далікатнай прысутнасці у польскай мове гэта супраца з рознымі, з некалькімі цудоўнымі перакладчыкамі. Я шчыра ўдзячны і Богдану Задуру, і Лешку Энгелькінку, польскім паэтам-перакладчыкам, і майму цудоўнаму суразмоўцу зараз Яну Максіміку, які для першай кніжкі ў 2006 годзе таксама шэраг вершаў. Вельмі цікава, з вялікай любоўю і вынаходлівасцю, па-мойму, пераклаў. Але тут мы вырашылі як бы зрабіць штосьці такое цэласнае і аўтарскае. І Адам Паморскі так гэтым займаўся, гэта рыхтаваў. Частка з гэтых перакладаў рабілася раней на працягу апошніх 15 гадоў, але большасць у нейкіх гераічных высокіх тэмпах апошнія месяцы, калі было вырашана, што кніжцы быць. Адам папрасіў у мяне, як я бачу нейкі такі канон, я прапанаваў яму крышачку больш тэкстаў. Ну, штосьці пойдзе, штосьці прыйдзецца даспадобы, штосьці не. З чымсьці, можа быць, не дасць раду. Хоць Паморскі аўтар, які, па-мойму, перакладчык, які зусім дае рады. У мяне не было вось такога, як часам бывае, з перакладамі на больш далёкія мовы. Ты, выбіраючы тэксты, думаеш, вось гэта я люблю больш за ўсё, але дам хутчэй за ўсё іншы тэкст, бо таго тэксту не перакладуць, альбо пераклаўшы не зразумеюць штосьці ў ім. А тут ніякіх такіх абмежаванняў не было. Я разумеў, што найскладанейшыя задачы перакладчык развяжа, найскладанейшыя нейкія алюзіі часам, можа быць, недаслоўна, але зробіць зразумелымі польскаму чытачу. Ну і зразумела, што мы настолькі з палякамі блізкія суседзі, што і па тэмпераменце, і па светаадчуванні, ну, ўсё гэта блізка. Я думаю, што хтосьці не ўмее, канешне, чытаць на сёння кірыліцу. Камусьці здаецца, што беларуская мова далёкая і незразумелая, хоць у нас, здаецца, вялізная колькасць агульнай
лексікі, і калі пачаць прыслухоўвацца, то, конечно, у значнай ступені беларускую мову такі чулы, уважлівы слухач зразумее нават у арыгінале на слых. Але, конечно, пераклад робіць усё гэта аб'ёмным і, ну, в прынцыпе, так, відаць, трэба перакладаць паэзію з любой мовы. Арыгінал злева, каб можна было адчуць музыку, дакрануцца да атмасферы. Ну і пераклад справа, каб уже патлумачыць у тонкасцях. Ну і проста стварыць мост між мовамі і культурамі. Так, у мяне было яшчэ пытанне, як вы ацэньваеце пераклады Адама Паморскага, але вы на яго адказалі, скажем. Я максімальна скажу афарыстычна. Я часам зайздрошчу таму маладому польскамоўнаму, ці ўжо, можа быць, не такому маладому польскамоўнаму аўтару, якім ёсць. Трэба сказаць, што Адам слухае заўвагаў некалькі разоў, дзе мне падалося, дзе ён аж задалёка адышоў і вот знік нейкі нюанс, які мне важны, я пра гэта напісаў, ён ласкава зрабіў другую спробу і зрабіў, каб як мне было даспадобы. А яшчэ, канешне, бываюць, колісь, я памятаю, Міра Лукша знаходзіла такія памылкі, ну, як фальшывыя сябры перакладчыка, так, калі Адам, зразумела, не носьбіт актыўнай беларускай мовы, ён цудоўна ведае рускую, вучыць украінскую, вучыць беларускую, але бываюць словы, якія гучаць так жа, але азначаюць штосьці іншае. Дык вось, нам ласкава дапамагла Ася Бернатович, Йоанна Бернатович, літаратурны рэдактар, які зараз працуе ў Кракаве ў выдавецтве «Знак». І яна таксама і мне рабіла заўвагі, калі версіі разыходзіліся, і Адаму Паморскаму пісала, так што мы ўсё гэта удакладнялі і ўносілі ў кніжку. Кніга будзе прэзентавацца, як я разумею, на гэтым тыдні на фестывалі, Мілашаўскім фестывалі ў Кракаве. Можа, некалькі словаў пра гэты фестываль, скажем, для беларускага слухача і гледача, таму што, скажем, у Польшчы, хто цікавіцца літаратурным жыццём, ён пра гэты фестываль чуў, скажем, ён наогул ведае. Бадайце не самы, я б сказаў бы, прэстыжны і вядомы такі літаратурны міжнародны фестываль у Польшчы, правда? Але зараз у Польшчы тых міжнародных фестываляў фактычна кожны большы горад, не толькі Варшава, але Кракаў, Вроцлав ці там Гданьск, такіх фестываляў мае. Так чым ён, як бы, скажем, адметны гэты Мілашаўскі? Ну, гэта фестываль з традыцыямі. Ён пачаўся, калі Мілаш вярнуўся, яшчэ фактычна ініцыяваны быў за жыцця Мілаша, калі ён вярнуўся ў Кракаў, і апынулася, што у Кракава ёсць два добрыя анёлы, два паэты набелісты, Мілаш і Шымборская. Фестываль, мне пашчасціла быць на другім фестывале у 2011 годзе. Ён быў юбілейны, ён быў прысвечаны стагоддзю ўжо Чэслава Мілаша. Ён вельмі прэстыжны па аўтарах. Не толькі усе галоўныя, як бы, значныя паэты Польшчы збіраюцца, але і важныя паэты з замежжа. Прыязджаюць часам нобелеўскія лаўрэаты, паэты там на дзесяткі моваў перакладзены. Я раскажу пра досвед першага чытання. Была яшчэ традыцыя, зараз, праўда, яе няма, супольных чытанняў у вялікіх такіх прасторах, якімі ёсць найчасцей храмы, касцёлы, альбо будынак сінагогі, тэмпель на Казімежы. Вось мы чыталі, наша чытанне называлася «Великое княства паэзіі». Я быў у таварыстве 4 старэйшых паэтаў, жывых класікаў польскай, літоўскай, украінскай і расійскай паэзіі. Я трымцеў, ледзь не заікаўся ад вялізарнай павагі да ўсіх іх. Гэта двое уже
светлай памяці Адам Загаеўскі і Олег Лышэга з Украіны. Я абодвух перакладаў. Гэта Олег Чухонцаў з Расіі, вершы якога мне яшчэ школьніку мой бацька, які цікавіўся літаратурай, паказваў. Гэта Томас Венслава, сябра набелістаў Мілаша і Бродскага, вядомыя ва ўсім свеце. Зразумела, я на некалькі дзесяцігоддзяў маладзейшы, і чытаць у такім таварыстве вялікая адказнасць і вялікае хваляванне. Але неяк гэта ўсё адбылося. Мяне ўразілі натоўпы слухачоў і гледачоў, якім не хапала месца часам у вельмі вялікай, скажем, касцёльнай прасторы. Я сярод іншых, помню, з дзесяткамі іншых людзей проста сядзеў на падлозе каля ног Віславы Шымборскай, якая апошні раз у жыцці чытала на гэтым фестывале. Напрыклад, чытала свой знакаміты верш «Долонь», якой можна напісаць, альбо «Майн кампф», альбо «Вінні-Пуха». Геніальны верш. Я шмат з кім пазнаёміўся менавіта на фестывале Мілаша. І прыемна, што ён адбываецца, што ён перажыў пандэмічныя ўсе гэтыя удары і цяпер адраджаецца на рынку у прасторы палаца Потоцкіх. Здаецца, усе фестывальныя падзеі галоўныя будуць там. Моя частка прэзентацыі кніжкі. Фактычна гэта адкрыццё такіх жывых падзеяў. Будуць яшчэ тэлемасты, зумы з адсутнымі аўтарамі, але мы будзем о 16-й гадзіне 9 ліпеня разам з выдаўцом, з Кшыштафам Чыжэўскім, у Адама Паморскага ёсць там нейкія праблемы. Я спадзяюся, ён іх вырашыць са здароўем, акрыяе і вернецца ў форму. Спадзяюся, мы разам з Адамам Паморскім уже праз некалькі дзён у Варшаве 12 ліпеня, спадзяюся, зможам што-небудзь пачытаць, уже з кніжкі паказаць. А на Мілашы 9, а 16 з выдаўцом Кшыштафам Чыжэўскім, спадзяюся, будзе цікава ўсіх польскіх сяброў, усіх беларусаў Кракава і ваколіц таксама горача запрашаю. Так, я попрошу вас, Андрэю, каб вы яшчэ падумалі, пра які вершык нам прачытаць на заканчэнне. А я яшчэ хацеў бы паставіць такое пытанне. Мяне, ведаеце, нечаканасцю, калі я чытаў польскую анатацыю на выхад вашых гэтых фантомных радасцяў у Польшчы, стала інфармацыя, што вы перакладаеце пана Тадэуша. Я павінен быў дадумацца, скажем, вы уже публікавалі нейкія там, скажем, фрагменты з гэтых перакладу. Я павінен бы дадумацца, што гэта, як бы, скажем, такі больш сур'ёзны праект ваш. Не сказалі б некалькі словаў пра гэтую працу? Я скажу про гэта, хоць я б сказал, што праца яшчэ нашмат бліжэйшая да пачатку, чым да канца. Зразумела, ён пакуль. Я уже некалькі разоў збіраўся так уваходзіць у гэтую плынь, але некалькі разоў нешта спыняла. Альбо больш тэрміновыя такія, бо зразумела, што гэта праца некалькіх гадоў змагання, сутворчасць з панам Тадэушам. Але я прыязджаў на некалькі месяцаў да Вроцлава, месца, дзе бібліятэка Асалінеум, дзе арыгінал пана Тадэуша захоўваецца, дзе ёсць музей пана Тадэуша. Я кансультаваўся шмат з спецыялістамі, у чым жа ўсё-таки гэтая загадка, гэтая таемная магія, здавалася проста за такога на фоне іншых прац Міцкевіча твору.
Але пакуль гэта невялічкія фрагменты. Праўда, ёсць знакамітая інвакацыя, ёсць уступ да пана Тадэуша, які я перакладаў. Ён нават зараз даступны ў такой мультымедыяльнай форме. Ім скарысталіся ў сумесным музычным праекце, гэтым маім перакладам. Анджэй Стасюк, знакаміты польскі празаік, украінскі гурт Гайдамакі, ну і мой сябра Віталь Рыжкоў, які у іпастасі рэпера Ангста разам з імі запісаў шматмоўны, такі шматкультурны ўступ да пана Тадэуша. Я помню, што Віталь мне напісаў: Андрэй, а парай мне, які беларускі пераклад інвакацыі. Я даслаў яму Петра Біталя, даслаў яму Семіжона, даслаў першы рарытэтны пераклад Браніслава Тарашкевіча. Таксама некалькі фрагментаў ёсць іншымі паэтамі. Віталь сказал: Андрэй, а ты мог бы даслаць свой тэкст? Гэтыя мне гучаць занадта архаічна, гэтыя не праходзяць цераз горла, спатыкаешься, не можаш з гэтым нічога. Ну, карацей, гэта мяне дэдлайн заўсёды дысцыплінуе. Я сеў і да вечара таго дня упарадкаваў гэты тэкст. Ну, і ён ёсць, мы можам дадаць, калі да нашай размовы спасылку на яго, каб я не сам чытаў, а можна было пачуць, як гэта рыпуецца з музыкай. Добра, мы яшчэ, я думаю, пра пана Тадэуша пагаворым пра іншай нагодзе. Это, я так скажам, давайте я за хвостик зловлю гэтую думку. У мяне была праблема з ключавымі словамі, пачатковымі словамі пана Тадэуша. Бо зразумела, яна не толькі ў мяне, яна ёсць у палякаў. Чаму галоўны тэкст польскай літаратуры пачынаецца словам Літва, да? Яно ёсць у літувісаў, у літоўцаў у сучасным разуменні гэтага слова. Чаму тэкст, які пачынаецца словам Літва, да, напісаны на польскай мове? Зразумела, што беларусы адчуваюць прыцягнення. Александр Федута, наш знакаміты літаратуразнаўца, задаў мне такое правакацыйнае пытанне: а ці не хачу я заменить Литву Беларусью на пачатку твору? Бо зразумела, што Міцкевіч меў на ўвазе абшары былога Вялікага княства літоўскага і свае родныя мясціны, сваю Наваградчыну у тым ліку. А я подумал, што існуе такі фокус. Можна уважліва перакласці, наблізіць да Беларусі не слова Літва, тут нічога тут з ім не зробіш. Але вось з словамі ойчызна моя ўжо можна камбінаваць. Я згадаў, што ў Міцкевіча ёсць геніальны аднафамілец, які іншымі словамі падпісваўся, Якуб Колас, і зразумела, што новая земля, яна натхнёная, паміж ёй і панам Тадэушам выразны культурны масток. Я просто скарыстаўся гэтым словазлучэннем «мой родны кут» і паставіл яго побач са словам «Літва» у першым радочках. Так, і як я сказаў пра гэты пераклад, напэўна, яшчэ будзем гаварыць, тады пагаворым і пра гэтыя пераклады ранейшыя, Семяжона, Тарашкевіча, ці Бітеля. А на сёння, я думаю, мяркуем, можна было б закончыць, і, натуральна, добра было б закончыць некім яшчэ адным вашым вершам, Андрэй. Калі ласка. Так, я прачытаю, і няхай гэта будзе таксама адносна новы тэкст. Ведаеце, так сталася, у сярэдзіне лютага я неяк адчуў прыступ болю, і гадзінку з ім
пазмагаўся. Шмат непрыемных думак прыйшло ў галаву, пакуль гэта ўсё мяне не адпусціла. Я потым, зразумела, пайшоў па дактарах, сеў на дыету, стаў абмяжоўваць сябе ў галоўных прыемнасцях усякіх гастранамічных і алкагольных, набыў лепшую спартыўную форму, але вось гэтая гадзінка болю не адпускала і напісаўся верш. Зразумела, не толькі пра адзін канкрэтны фізічны боль, але пра тое, што мы ўсе апошнія месяцы і апошні год адчуваем у рэпрэсаваным грамадстве, фактычна, будучы заложнікамі адной бясконцай тэрарыстычнай аперацыі, не паварочваецца язык антытэрарыстычнай яе назваць. Напісаўся верш, дзе ёсць цытаты. У тым ліку наскрозь, ведаеце, цытата з Купалінкі, якая зрабілася больш, чым песняю у апошні год. Зрэшты, што я тлумачу, я зараз прачытаю. Гэты верш знаходзіцца апошнім у гэтай новай двухмоўнай кніжцы, і, можа быць, ёсць логіка у тым, што кніга з назваю «Фантомныя радасці» заканчваецца вершам пра боль, зусім не фантомны. Вучымся жыць з болем, што прарос і паспеў, полем яго, колем сэрца аб вечны спеў. Дні, як дзесяцігоддзі, а хвіліны, як дні. Боль, супыніся, годзе, пашчу сваю заткні. Радасць у чорным спісе з'ехала за мяжу. Прэч, сыходзь, адчапіся, хопіць, каму кажу. Простых правіл бяспекі больш не будзе, стары. Девы, новыя лекі і новыя дактары. Вучымся жыць з болем, сціснуўшы між зубоў, полем яго, колем сэрца аб дзіды шыпоў. Боль не літаратура, проста ў голас крычу, і зелянее скура, і чарнее уваччу. З клеткі сябе самога, як не рвіся, дарма, мроецца перамога. Каб адступіў, і няма, толькі радасць, якая закіпае ў крыві. Господи, адпускае, ён сыходзіць. Жыві. Дякую. Я нагадаю всім, што на канале Свабода Прэміум з вами на сувязі былі Ян Максімюк і Андрэй Гаданович, з якім мы гаварылі пра ягоную кніжку паэзіі ў польскім перакладзе, у прыватнасці, ну і пра пераклады у агульнасці. Усяго вам добрага, заставайцеся ў добрым здароўі і са свабодай. Дзякую, Андрэй. Шчыры дзякуй, Яне. Усяго добрага.